Біп! Так, добра, што нікога няма. Ніякіх перашкод на трасе. Біп! Хм. М? А каму тут сігналіць? Нікога ж няма на дарозе. Ой, хоць бы рыся замінала сваімі малюнкамі алоўкамі. О, ці буслік раскрыў свой буквар на стале. Эх, як я бы на яго наляцеў! Ай, аднак нікога няма. Ой, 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 сумна так гуляць. Добры вечар, Топа. З кім гэта ты размаўляеш? Ой, сяброўка, вітаю! А ў мяне тут такія гонкі, аж дух займае. Праўда? Нешта голас твой быў не вельмі вясёлы. Я чула ў калідоры. А, гэта я пілота гоначнай машыны настройваў на перамогу. Мгм. Ціхенька, каб астатнія не падслухалі, як атрымаць прыз. А, зразумела. Відаць, мне падалося. Падалося, падалося. А хочаш? Будзеш другім пілотам. Пілотам. Ой, Топа! М. Глядзі, шакаладны батончык. Дзе? Ды вунь, за ноўтбукам. О, шакаладны батончык. Ён мой. Чаму? Бо я яго знайшоў. Якая удача! Пачакай, гэта я яго знайшла. Я першая заўважыла і табе паказала. Проста я на яго забыўся. Загуляўся і забыўся, што мяне тут шакаладны батончык чакае. Не хітруй, мяне не падманеш. Пакуль я не паказала, дзе ён ляжыць, ты нават не ведаў пра яго існаванне. Рмаў. Ну, добра, добра. Давай лічыць, што мы яго разам знайшлі. Прапаную падзяліць салодкую знаходку. Не, гэта нязручна. Там унутры, магчыма, шакаладная начынка. І што? Мы такой начынкай абавязкова запэцкаемся. Ой, не выдумляй. Ці ты не хочаш салодкі сюрпрыз? О, вельмі хачу. Таму прапаную яго разыграць. Разыграць? Як прыз? Ага, як прыз. Хто выйграе, той і забірае сабе батончык. Па справядлівасці. О, як футбольны кубак. Толькі ў нас у якасці кубка будзе батончык. Але ж мы не ў футбол будзем гуляць, нас жа толькі двое. Вядома. О, давай у хованкі. О, давай, хто хаваецца? Я хаваюся, ты шукаеш. Знойдзеш? Батончык твой. Не знойдзеш, пакуль я далічу да 10. Ласунак мой. Усяго да 10? Так, у нас жа, о, маленькі пакойчык. Што тут шукаць доўга? Ну, добра, дамовіліся. Зараз шалік прынясу. Ага. Толькі вочы старанна завяжы шалікам, я праверу. І не хітраваць. Заўважу, што падглядваеш, без гульні забяру батончык. Хо, калі ты бачыў, каб я ў гульнях хітравала, Топа. Я заўсёды сумленна гуляю, а вось ты... А што я? Ага, я таксама па справядлівасці разыгрываю батончык. Мгм. А, шчыльна завязала. Мгм. Лічы да 10, шукай і не падглядвай. А я за табой сачу. Я лічу да 10, а магла б і да 5. Раз, два, тры, чатыры, пяць. Хутка буду ўжо шукаць. Шэсць, сем, восем, дзевяць, дзесяць. Табе, Топа, больш не ўседзець. І дзе ж ты схаваўся? М? Не пад сталом. А, ты тут! Ой! Ой! 10! Ха-ха-ха! Ты мяне знайшла пазней, чым мы дамовіліся. Няпраўда, толькі пяць. Я таксама лічыла пра сябе, пакуль цябе шукала. 10, батончык мой. Ашуканства! Так не гуляюць, ты падманваеш. Пакуль ты хаваўся, я да 10 вунь як доўга лічыла, а знайшла цябе за 5 секунд. За 10. Ты парушаеш правілы, Топачка, я так не гуляю. А можа, гэта ты гуляла не па правілах, што так хутка мяне знайшла, а? Падглядвала. Я не падглядвала. Дзяўчынкі і хлопчыкі могуць пацвердзіць. Сябры, Рыся падглядвала, куды я схаваўся, а? Чуеш, я не падглядвала. А не падглядваючы, немагчыма так хутка было мяне знайсці. Я добра схаваўся. Магчыма, ты пахнеш мёдам. Я па паху цябе знайшла. Ха-ха! А вось гэта і ёсць парушэнне правілаў. Мы не дамаўляліся шукаць па паху. Ты выбываеш з гульні, а шакаладны батончык мой. Як табе не сорамна, Топа? Кожны, хто гуляе ў хованкі, нос ніколі не закрывае. Шукаць па паху не забараняецца. Гэта парушэнне. Табе чырвоная картка. Гульня скончана. Я пераможца. Салодкі прыз мой. Ай. Добры вечар, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, як тут у вас горача. Прывітанне, Ціма. Я больш з Топам не сябрую. Так не гуляюць. Што ўжо здарылася? Рыся прайграла ў хованкі і засмуцілася. Няпраўда. Я выйграла, але Топа не жадае прызнаваць маю перамогу. Опа. Рыся шукала па паху. А гэта забараняецца. Чырвоная картка ёй і выдаленне з поля. Пачакай, калі гуляюць у хованкі, забараняецца падглядваць, пакуль усе хаваюцца. А пасля можна шукаць і носам, і вачамі, і вушамі. Абмежаванняў няма. Ха-ха! А Рыся падглядзела, калі я хаваўся. Няпраўда. Я шалікам на вачах далічыла да 10, як і дамаўляліся. Не падглядвала. Дзяўчынкі і хлопчыкі пацвердзяць. Рыся кажа праўду, сябры? А, добра, добра. Я зразумеў, дзякуй вам. Эх, Топа, не па-спартыўнаму ты сябе паводзіш. Прайграў, ну, прызнай паражэнне. Я не магу. Інакш з табой ніхто не захоча гуляць. Кожны любіць сумленную гульню, а несправядлівасць цярпець не будзе. І падман, і хітрыкі, і парушэнне правілаў. Не хочаш гуляць сумленна? Гуляй адзін, сам з сабой. Эй, не-не-не-не-не. Аднаму сумна. Рысечка, ну, прабач, я больш так не буду. Усё з-за гэтага во батончыка. А вы яго не падзялілі? Я вам пакінуў маленькі салодкі сюрпрыз. На жаль, у мяне адзін толькі быў. Дзякуй, Ціма. Я калі ўбачыла, адразу хацела падзяліць яго пароўну з Топам. Але ён прапанаваў разыграць батончык. І вось што атрымалася. Ой. І не па-спартыўнаму, і не па-сяброўску, Топа. Ой. Ну, мне сорамна. Прабачце. Ну, не ведаю, што на мяне найшло. Перад салодкім, о, губляю галаву. Рысечка, бяры сабе батончык. Ты яго справядліва выйграла. А я шчыра абяцаю надалей гуляць сумленна. Добра, прабачаю цябе, ласун. Ай, Я аддаю палову батончыка. Рысечка, ты сапраўдная сяброўка. Так, мы ж сябры. Ну, калі ўсе спрэчныя моманты вырашаны, можна і мультфільм паглядзець. Давайце глядзець. Рмаў. А зараз час да адпачынку рыхтавацца. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Сустракаем чароўныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі, Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,